Доброго ранку. Ніхто не прыходзіў до нас сёння, все на месцы. Ветер дуе з возера. Але добрая навіна, няма кандэнсату на тэнце палаткі. Сухенька. Гэта радуе. Ну, амаль што вылез. Трэба абувацца і ставіць гарэлачку, кіпяціць вадзіцу, рабіць каву, заварваць овсяночку і, магчыма, я яшчэ распалю вогнішча. Санёк яшчэ ў палатцы, нешта доўга вылазіць. На вуліцы так прахалодненька, крыху паддувае ветер з возера. Спалося добра, ноччу 10-8 градусаў было, але ў спальнічку ў палацы было кайфовенька, цёпленька. Неба вось так выглядае. У нас сёння не зусім хмурае, мо нават сонейка выгляне. Ноччу мы сядзелі, нават зоркі былі відаць. Палаткі, палатунькі. Ну што, всё, трэба займацца нейкімі справамі. 5 кастрычніка, ўжо такая восень, залатая амаль, але тут адныя ёлкі і бярозы крыху. Всё, Санёк выйшаў наружу. Кажа, холодно. Водица закипая. Так, овсяночка. Але ж одной порции будзе мало, трэба яшчэ закинуть вось такі абрикосик. Уже поесці дык поесці. Ну что, пожадайте мне приемного аппетиту. Вось такая смакота сёння придасць мне силы. Санёк медицируе, на варгане играя. Так, наши вельчики уже собраны, запакованы. Так, не спяшаючыся гэта все рабілі, асабліва я. Ужо там, мабыць, 11 гадзіна зараз. Таму трэба ўжо збірацца. Але спачатку хочу крыху падзяліцца ўражаннямі за ўчарашні дзень. Бо учора мы приехали поздновато. Ехалася на Боранце, на здзіўленне даволі добра. Мабыць, я сябе першапачаткова настроіў, што будзе вельмі складана на гравале мне ехаць ляснымі гравейкамі ды сцежкамі па карням, па нейкім моцным няроўнасцям. На нашым шляху была такая лютая, страшная гравейка. Пральная дошка, ведаеце. Па асфальту, вядома, накат вельмі цудоўны, ровар хутка разганяецца. По грунтовачкам плотным каціць таксама добра, ну як і па асфальту. Па гравейкам добрай якасці таксама пушка ляціць. Там, дзе шмат ямак, шмат карчоў, няроўнасцей, ужо адчуваецца вось гэтая жорсткасць, бо колы не сильно гасяць гэту няроўнасць. Пакрышкі 40 мм стаяць, але іх яшчэ можна крыху падспусціць. Зараз не ведаю, які ціск у пакрышках, але планую крыху падспусціць, каб ехалася больш комфортна. Бескамеркі дазваляюць зрабіць ціск меншы, чым гэта было б, напрыклад, калі тут стаяла камера. На бескамерцы можна яшчэ больш спусціць ціск. Зазоры, бачыце, тут такія вялікія і дазваляюць сюды паставіць пакрышкі больш шырокія. Гэта, нагадваю яшчэ раз, 40-выя тут стаяць пакрышкі. У цэлым, першыя ўражанні ад першага дня падарожжа даволі добрыя. Калі не лічыць той лютай гравейкі, пральнай дошкі, яна працягвалася кілометраў 10, а то і 15. Прыйшлося добра паскакаць там. Вось. Так што зараз спускаю ціск і будзем глядзець, як будзе ехацца сёння на меншым ціску.
I hurt myself today. Гляньте, сябры, боровик. See Прям на дорозе, if I ось, still только от озера еще навод не отъехали. На дорозе растет. I Кругозник. focus on the pain. The only thing is real. The needle tears a hole. The old familiar sting. Try to kill it all away. Заехали на Кромань. Для того, как набрать водицы. О! Опа. Покажи систему, як яна працує ще раз. Там поднимаешь вверх и отсюда водица тече. Ось там поднимаете. Гляньте, кувшинчик такий. И водичка. Будем сподіватися на смачне. А ось яблочки растут, гляньте. Можно почастоваться. Солнечные панели. И вон там домики, які в оренду можна зняти. Ми не цікавилися коштом, але мені здається, здесь ближей до 100 белорусских рублей буде кошт за сутки. Бляха, нихера себе. Напор. Ну что, коштуй водицу. Смачная. Смачная, чудовно. Набираем, значит. Сьогодні надвор'я прикладно такое, як і вчора. Катим, водички набрали, яблуки есть. Уже яблучко я свое съел одно, и еще одно. Сынька там пару яблок. Такие сочные осенние яблочки чудовные. Подороже само то. Лепше за любой почастунок. Вот, и вот по чудовной такой гравейшей едем, катим. Колы я спустил, и ехать стало, ну, комфортнее, я вам скажу. Добре катиться, приємно. Покуль у нас ще повно сил, будемо бачити, що там далі, яка буде дорога. Хочеться вірити, що такої гравейки, як учора, більше не буде на нашому шляху. Insane, I'm vain, ordained to heal the pain. Oh, the sacred awaken. I'm hated, I'm raining. Taking spot with the 45 and pain. The praise, homicide, no mercy, no love. I got you. Спинилися ось для такого місця. Тут раніше знаходився партизанський лагер. Пам'ятна дошка на камні. І ось така шильда з інформацією. План отряда Бельского в Налибокской пуще. Конец 43-го, лето 44-го. І ось план. Ось такий партизанський лагер був великий. Гляньте, тут і інфекційна больниця була, і медпункт, і навіть турма, і млин, колбасний цех, бойня, пекарня, баня, млиноварня, майстерні по виділці скури, хлів, кузниця, конюшня. Блін, скільки тут всього. Ну, такий серйозний лагер. Братья Бельские спасли жизни больше 1000 евреев. Это стало магчыма, дзякуючи тому, что 4 братьев, Тувія, Асаэль, Зусь и Арон Бельский, заўсёды дзейнічалі разом и падтрымлівалі один другого. Вось яны. Вось і гэта сцежка, яна вядзе туды, дзе быў раней гэты лагер. Магчыма, мы еще туды пад'едзем, просто глянем. Там нічога, канечне, ўжо не захавалася, просто паляна нейкая. Гляньце, якое месца цудоўнае. Зрабілі тут альтаначку такую. Мох зверху расце. Гляньце, дубок побач. Санёк поехаў далей. На разведку. Недарма мы сюды звярнулі з гэтай гравейкі, бо лакацыя цікавая, сябры.
Координаты гэтай локации я оставлю в описании под видео. Магчыма, вы тоже будете тут кататься и заедете сюды. И вось тут можете себе зрабіць невялікі адпачынак, перакусіць. Каўбаска, плавленый сырок, хлебушек такой у нас. С тмином, чи что там, некие зернышки, что за... Лён. Лён, семки льняные. Ну, а гэта бекон на вечер, мы его с вчерашнего дня везем. Самое головное у нас вот 2 бутылки колы есть. А, это сироп от кашля. Сироп от кашля, no name. Не знаю. Ну, кока-колка. Яблочки. Ай, блин, смакота. Так, магчыма, будут пытанні, что гэта за сироп от кашля такие. 56 трав. 57? 56? 56 трав. Як кажуть, хоч одна ды дапаможа. Смачнего. Лей, не жалей. Аре. Everything. What have I become? My sweetest. Ты меня снимаешь, когда я неправильно играю. Ну все, сябры, мы поснедали. Ровары чекают нас, коли мы их оседлаем, и поедем. Все, в путь дорожку. Эхо зовет нас только вперед, где звериные тропы блуждают, и чувство свободы в сердце живет, а листья с деревьев слетают. Мы едем, мы крутим, не зная, что ждет впереди, не оглядывая, что осталось за нами. Клятища. Некий водоем. Заросший таки. Болотца. Пожарная вышка. Клятичинское лесництво. Паркануліся ля магазу. Ось такі магаз, гляньте. Ровар беларускага производства стоит тут. С корзинкой на багажнику. Кветочки. Пригожость. Мусор выкинули. Вот график работы, сябры. Магазин у вёсцы Клетища. Запоминайте. А вот там, гляньте, еще один магазин про дорогу. Бачите, як все побач. Магаз закрыты, Санек пайшоў на разведку у другі магаз. Будем спадзявацца, что там хотя бы открыто было. Нам трэба крыху подкупить продуктов. Ну-ка, ну-ка. Да что ж такое? 2 магазина побач один з адным і ні адзін не працуе. Вось і вер пасля гэтага графіку працы. Everyone I know goes away in the end, and you could have it all. My empire of dirt, I will let you down. Так, на кірункі. Нам у напрамку Белакорца ехаць. Вось туды. I wear this crown of thorn upon my liar's chair. For love, Так кайфовенька зараз каціць. Гэтая морось, якая сыпалася з неба, скончылася.
стало больше комфортно. I cannot repair beneath the stains of time. The feeling disappear. You are someone. Ну вось мы приехали на Сябрынское скрыжаванне. Тут вось такие альтанки есть з информационными шильдами. Вось красная книга Беларуси, флора. Розные рослины цікавые. Вось красная книга Беларуси, фауна, жывёлы. Бачите, гляньте, гляньте, какая мышка цікавая, мультяшная. Блин, хотелось бы их усіх убачить, этих жывёл. Зубра. Зубра я бачу, але ж не сёння. Цудоўна. Зараз і надвор'е файнае. І так добра кацілася па гэтым гравейкам. Я ўжо да ровару прывык, больш-менш. І па гэтым гравейкам цудоўным кацілася проста кайфова. Канешне, гэта неправільная дошка, па якой ехаць, ну, на любым ровары будзе кепска. Нашыя коні. Мы далей поедем вось туды. Зараз крыху толькі адпачнём. Прыгожы тут лес такі. Светленькі. Тут праходзіць экасцежка Сябрынскае скрыжаванне. І вось тут, менавіта тут, пасуцца гэтыя тарпанавідныя коні, которых мы, спадзяюся, хутка ўбачым. Інтэрактыў тут, угадай пароду дрэва. Будешь угадывать? Что там за дрэвы? Все на вид як одно, да? Однольковые. І вось гэтая драўляная сцежка нас павінна прывесці да тарпанаў. Вось аглядная пляцоўка. Ну і дзе гэтыя коні? Я вось бачу, што коні пасля сябе тут оставілі. Вось, сябры, мы знайшлі тарпанаў. Там я бачу сярод тарпанаў некі хатні конь. Вось гэты рыжы. Гэта ж не тарпан. Хатні конь прыбіўся, мне здаецца. Тарпанчики. Вось гэты любопытны глядзіць на нас. Вітаю, шановны, падыходзь сюды. Падыдзем бліжэй да тарпанаў, але трэба асцярожна ісці і ціха размаўляць. Так, ну, метраў 15 да іх застаецца. Глядяць маленькія жарабёнкі, жарабята. Трэба трымаць дыстанцыю, то яшчэ накінуцца на мяне. А вунь, адзін конік пісяе.
все, сябры, паглядзелі на тарпанаў, трэба рухацца далей. Але вельмі хочацца гарбаты зараз выпіць гарачай. Таму, магчыма, мы там на альтаначцы прысядзем і закіпяцім вадзіцы і заварым гарбаты. Снова мы выехали на судовную кровечку, накатистую. Едем. Сразу пошла стиралка. Настал час перекусить. Так, Санек? Так. Будем чаек пить и что-то треба съесть еще. У цудоўным месцы мы спынились для могилок. Вот сейчас мы уже подзадержались. Если мы не будем останавливаться реально, то мы успеем все равно. Все, зараз треба спяшацца до закрыцця магазина, паспець, каб купіць все неабходнае. І, магчыма, на стаянку мы станем крыху раней у іншым месте, а туды до векавых дубоў, дзе планавалася першапачаткова стаянка, мы ўжо прыедзем заўтра. Пагнали. Едем по змейкое поле с бураками. Кто-то здесь, а кто-то ждет, встав в конце своей тропы. Мы прозрели, но слепы. Сябры, мы доехали до зуброў. Гляньте, колькі зуброў там. Яны ўбачылі нас і навцекі. Добра, што цікаюць. Параллельно нам. Сквозь утраты и печаль та река уносит вдаль. Время летит вперед, вдаль, и оно никогда не ждет. Яны бегуць параллельно нам. Разом з нами, слухай, там поворот зараз. Стрёмно, пизда. Почему они бегут туда? Блін, вон яны бягуць. Чаго яны бягуць разом з нами? Мы ў гэты бок едзем, яны бягуць. Атрымліваецца, што мы іх гонім як бы. Але ж нам ехаць трэба далей. Несясь вдаль, время летит вперед, вдаль, и оно никогда не ждет. Вдаль нас уносят его ручьи. Ледь паспелі на магазин. За 5 хвілін до закрыцця. 4. За 4 хвіліны. Магаз, дзе мы закупіліся. Алёнка. Запакаваліся. Дякую тебе, Аленка. Поедем на стояночку. Все, катим. Зараз будем проезжать праз мост, праз реку Іслач. И каля Іслачі мы станем на стоянку. Нам до стоянки кольки 5 километров? 4. Ну вось мы ўжо приехали на стоянку. Невялічкі обзор нашага месца на сёння. Вось тут будем паліць вогнішча. 3 лавы, бачите, стаіць. Нават вон ось там дровы ёсць. Дровы, гляньте, альтанка такая на человек 20-25, крытая з лавамі. І на што яшчэ я хочу звярнуць увагу, сябры, паглядзіце.
Бачите, что робится. Ну, я, конечно, разумею, зроблено место для мусора. Але, ну, калі бачыце, што яно тут перапоўнена, не навальвайце, калі ласка, яшчэ болей. А калі ёсць магчымасць, так звязіце гэты мусар з сабою куды-небудзь да таго месца, адкуль рэгулярна вывозяць смецце. Калі ласка, сябры. Бо, ну, усё цудоўна, акрамя гэтага. Паглядзіце, якая паляна файная. Таму беражыце прыроду, маць вашу. Everyone I know goes away in the end, and you could have it all. Хутка мы гэтай кругляшы запячэм у вуглях. I will let you down. I will make you hurt. Вось такая бульбачка у нас запеченная з бекончиком. Крыху добавили специй, горяченькая. Зараз будем смаковать. Добрага ранку, сябры. Я прачнуўся першым. Сёння спалося добра, нават лепш, чым учора. Таксама было цёпла, але я хутчэй учора заснуў і менш прачынаўся. Ночка праляцела хутка. Вось, на вуліцы прахалодна, ранак, восень. Гэта зразумела, канешне. Рэчка Іслач. Такі вось выхад да вады. Гэтая стаянка, дарэчы, платная. 50 рублей суткі. Сёння по прагнозу на другую палову дня перадаюць дождж. Таму трэба хутчэй снедаць, збірацца і выдвигацца ў дарогу. Сябры, а ў нас пайшоў дождж, і мы ў хуткім парадку все сабралі. Вось я закінуў сюды свае рэчы, спальнік, палатка ляжыць. Блин, зараз заварыў каву, супчика, чамусьці захацелася гэтым холодным ранкам пасёрбаць. Вось, сябры, таму нашы планы пад угрозай. Дождж пачаўся раней, чым мы маглі падумаць. Таму, сябры, не ведаю, які сёння будзе ў нас еждавы дзень, калі дождж будзе даволі моцны. Хутчэй за ўсё мы будзем будаваць маршрут у напрамку электрычкі, бо кіламетраж у нас сёння атрымліваецца дзесьці каля 70 і 70 кіламетраў ехаць пад восеньскім дажджом, і у нас будзе сустрэчны вецер, таму такое сабе задавальненне. Як бы не хацелася, але прыйдзецца памяняць свае планы. Гуки варгана под шум дождю. Камеру вырубай. Протягивай. Сябры, дождь стал больше моцным. Ехать под ім, конечно, зусім жадання нема. Мы шукали розныя варыянты, як дабрацца, дзе хутчэй можна даехаць, да якой станцыі. І аптымальны варыянт быў, што мы паедзем да Мінска сваім ходам па трасе М6, па гродзенскай гэтай трасе. Вось, але дождж стаў яшчэ больш моцным. І мне прыйшлося пазваніць сябру і папрасіць яго, каб ён заехаў і забраў нас на аўтамабілі. Таму будзем чакаць яго. Я так думаю, нам яшчэ тут гадзіны паўтары-две.
Але нам трэба яшчэ праехаць некалькі кіlometrаў да кропкі, дзе мы з ім сустрэнемся, бо сюды пад'ехаць на машыне не атрымаецца. Такія справы, сябры. Дождж, надвор'е унеслі свае карэктывы. Пять кілометраў нам ехаць да прыпынку пад дожджыкам, і спадзяюся, што гэты прыпынак будзе крыты. Мы там будзем чакаць майго сябра Ігара, які нас забярэ на аўтамабілі. Надышоў час падзяліцца сваімі ўражаннямі ад паездкі на ровары Боранд Фантом. Адразу хачу сказаць, што зараз пералічваць тэхнічныя характарыстыкі не буду. Падобных аглядаў, дзе пра гэта распавядаецца, дастаткова ў інтэрнэце. А спасылка на дадзены ровар Боранд Фантом будзе ў апісанні пад відэа. Пераходзьце, глядзіце. Падзялюся з вамі сваім суб'ектыўным меркаваннем і ўражаннямі ад язды на ровары Боранд Фантом. Вам вядома, што мой адзіны ровар, на якім я падарожнічаю, гэта МТБ. І мне патрэбны быў некаторы час, каб прывыкнуць у першую чаргу да больш спартыўнай пасадкі і вузкаму рулю. Дадзены карбонавы гравал у параўнанні з маім МТБ амаль у 2 разы лягчэй. Найшмат хутчэй набірае разгон, добра трымае хуткасць. Боранд Фантом добрае рашэнне не толькі для трэніровак і хуткіх пакатушак, але і для байкпакінг падарожжаў. Асфальт, грунтовыя дарогі, гравейкі добрай якасці – гэта яго стыхія. Калі сустракаюцца больш складаныя ўчасткі, напрыклад, з пляжным пясочкам, балота з мяккімі грунтамі, травяністыя ўчасткі, тут ужо становіцца складаней выграбаць на пакрышках 40 мм. А гэтак жа лясныя ўчасткі з карэннямі і гравейкамі пральнымі дошкамі, там ужо адчуваюцца ўдары, аддача па руках. Але тут усталяваная бескамерка, і гэта для мяне яшчэ дзіковінка. Каб зразумець усю яе сутнасць, трэба пагуляць з ціскам. Яшчэ як варыянт можна паставіць колы 27 з паловай з пакрышкамі 55 мм. І камфорт на бездарожжы істотна ўзрасце. Справа кампрамісаў. Выбіраеце вы хуткасць на асфальце і грунтовых дарогах ці праходнасць і камфорт на бездарожжы. Вось пра што яшчэ хачу сказаць. На трэці дзень, калі пад дажджом мы выехалі на мокрую гравейку, у трансмісіі пачалося храбусценне і скрыгат. Нават ланцуг крыху падскокваць стаў, яго як бы падцягвала ўверх. Гэта я звязваю з маслянай змазкай, на якую вельмі добра ўсё наліпае. Адзначу, што за папярэднія 2 дні падарожжа я ніяк не даглядаў трансмісію, змазваў ланцуг толькі перад самым выездам. У цэлым, ровар Боранд Фантом выявіў сябе добра ў дадзеным велапаходзе. Я рэальна кайфануў. Дзякуй кампаніі Боранд за магчымасць адправіцца ў паход на класным сучасным ровары. А вам, сябры, дзякуй за прагляд. Падтрымайце гэтае відэа лайкам і каментаром. Пока і да новых сустрэч. Здорово. Здорово. Ну что, как попутешествовали? Судоўна. Патрэбная эвакуацыя. Сябры, вы можете падтрымаць канал, адсканаваўшы гэты QR-код, альбо па нумару карты ў апісанні. Нагадваю, што зараз збіраем на экшн-камеру, бо яна вельмі неабходная для якаснай карцінкі. Вялікі дзякуй за падтрымку. Под колесами лишь гравий и песок. Нас манят тропы в лес дремучий. Нелюгаук, путь наш далек. Пусть сыпет с неба